У наступнай песні вельмі складаны. Лёс – гэта частка містэрыі папулярнай 15-16 стагоддзях па ўсёй Европе. Настолькі папулярнай, што ў 80-х годах 16 стагоддзя Папа Рымскі забараніў гэта выконваць. Містэрыя была прысвечана смерці. Смерть для чалавека в сярэднявеччу была вельмі блізкай істотай, якая знаходзіцца заўсёды побач. Уявіце сабе, што Ватыкан забараніў гэты танец і гэтую містэрыю таму, што з розных куткоў горада у промневай сістэме архітэктуры сыходзіліся карагоды, в якіх в цэнтры танцавала смерць, а вакол спявалі розныя слупкі, прысвечаныя нібыта ад яе імя, спяваліся прысвечаныя таму, што кім бы ты ни быў, дзе б ты ни быў, як бы ты ни жыў, ты вельмі багаты, альбо жабрак, все роўна ты калі-небудзь будзеш несці адказ за сваё жыццё. І гэта была весёлая містэрыя, глядзячы на тое, што там з косамі танцавалі пераправнутыя артысты, і потым сыходзіліся гэтыя карагоды в цэнтр горада, і ў цэнтры горада ўжо з паходнямі, это адбывалася ўначы, прабачце, забыўся сказаць, адбывалася ўначы, ну і нешта Папе Рымскаму гэта не спадабалася. Это не значит, что потом люди перестали это выконваць, але быў забыты тэкст гэтай містэрыі, пра што спявалася. І калісьці ў 2005 годзе даўно нам Татьяна Ковалёва, наша беларуская, якая жыла в Італіі, знайшла гэты тэкст на пользнай вульгарнай латыні і нам перадала. І толькі в 2016 годзе мы дайшлі да гэтага, пераклалі на беларускую мову і зараз вашай увазе прапануем гэтую частку гэтай містэрыі і гэтыя спевы. Мы адмыслова некаторыя песні перакладаем, каб былі зразумелы. Для нашых продкаў латынь, польская, грэчаская, беларуская мовы былі абсалютна натуральнымі, і таму яны спявалі на латыні. Вашай увазе Маразулят. Я господыня над усім, над сталым і над малатым, уладу я нясу. І дзень, і